Беларусы сярод фаворитаў. Амаль ва ўсіх відаў спаборніцкай праграмы нашы спартсмены змаглі прабіцца ў фінал і ў нядзелю будуць змагацца за залатыя медалі чэмпіянату Европы. Усяго ў ім удзельнічаюць 530 спартсменаў з 24 краін кантынента. У двойцы без рулявога сярод дзяўчат лепшай стала беларуская пара Ксенія Романовская, Дина Галуц. Сегодня у нас был полуфинал. Одна лодка попадала в финал. Мы выиграли свой заезд. Пока у нас лучшее время в этом классе программы. Будем биться за золото. Рыхтавацца да хатняга турніру яны пачалі яшчэ месяц таму, адразу пасля выступу на чэмпіянаце свету. Галоўны іх козыр – старт. Гавораць, калі ў фінале змогуць удала распачаць дыстанцыю і подуць на ўтрыманне, то ўсё атрымаецца. Остался самый главный для нас старт на нашем гребном канале, на нашей воде, с нашей поддержкой. Мы надеемся, что мы покажем хороший, достойный результат для нашей страны. Усяго на чэмпіянаце Европы ў Брэсце будуць разыграны 22 комплекты ўзнагарод. Беларусы пазмагаюцца ў 13 відах праграмы. Асноўная барацьба тут, на дарожках брэсцкага вяслярнага канала, пройдзе ў нядзелю, 2 верасня. Тут адбудуцца паўфінальныя і фінальныя заплывы. Нагадаем, спартыўны форум стартаваў вечарам пятніцы, калі адбылося афіцыйнае адкрыццё чэмпіянату Европы. Удзел у ім узялі дэлегацыі краін-удзельніц, праўлення еўрапейскіх федэрацый веславання, члены арганізацыйнага камітэта, суддзі, валанцёры, ганаровыя госці спаборніцтваў, прадстаўнікі грамадскасці, а таксама жыхары горада. Пасля ўрачыстай цырымоніі адкрыцця удзельнікі турніру узялі ўдзел у традыцыйным запальванні ліхтароў на вуліцы Савецкай. Олег Завадскі, Роман Филютиш, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».